Сёння на свабодзе з вами Дмітрий Гурневич, Юра Дракахруст і я, Сергей Навумчык. Верасень 39-го году. Радасць ці смутак. Кожны дзень у верасні перад 17 верасня пачынаюцца дыскусіі, у тым ліку сацыяльных сетках. Вось гэтае аб'яднанне Беларусі, ці прынеслі оно вызваленне, добра гэта было ці дрэнна, гэта будзе асноўная тэма сённяшняй нашай дыскусіі. Але на пачатку папрашу Дмітрия Гурневича, які сёння кіруе нашым сайтам свабода.орг, распавесці, Дзіма, назаві 3 галоўныя цікавыя тэмы, на твой погляд, у нас на сайце. З самай раніцы на сайце у нас стаіць цытата міністра абароны Беларусі Андрэя Раўкова, які пашкадаваў пра запрашэнне некаторых назіральнікаў на вучэнні «Захад-2017». Ён там шмат чаго іншага нагаварыў. Просто як Ермошна, таксама назіральнікаў не хоча. Самі запрасілі, цяпер шкадуюць. Людзі ў цывільным схапілі аргентынскага мастака Франчэска Басалеці ў Менску. У нас ёсць падрабязнасці ў тэкставым варыянце, ў тэкставым фармаце на сайце. Таксама ёсць відэа, мы вялі стрым адтуль. Таксама з ім паразмаўлялі, калі ласка, запрашаю, глядзіце, слухайце, чытайце. Сёння ў нас топовая гісторыя на нашым сайце пра жыццё дзвюх мястэчак па латышскім баку, па беларускім баку, пра піедрую з латвійскага боку, пра друю з беларускага боку. 200 метраў іх аддзяляе. Вельмі цікавае, там і відэа, там і гукі, і фотаздымкі, і цікавы тэкст, фактычна рэпартаж. І на дэсерт я хочу таксама заахвоціць чытаць матэрыял, як распазнаць шпіёна і зразумець, што вас вырбуюць. Метадычка латвійскай, зноў жа, службы. Дзякую, Дзіма. І я нагадаю, што мы працуем не толькі на сайце, не толькі в эфіры, а таксама і в сацыяльных сетках, у Фейсбуку, ВКонтакце, у Твиттері, в Одноклассниках, калі ласка, далучайцеся. А зараз да асноўнай тэмы нашай дыскусіі. Нагадаем, што 17 верасня 1939 года Чырвоная армія, падраздзяленне НКВД увайшлі ва ўсходнюю частку Польшы. Тагачаснай Польшы, як пісалі савецкія газеты, вызвалілі заходнюю Беларусь і заходнюю Украіну. Мы гаворым пра Беларусь. Такім чынам, усходнія і заходнія Беларусі, яны аб'ядналіся, і вось гэтае аб'яднанне, ці было яно вызваленнем. Вельмі такія гарачыя дыскусіі і ў Фейсбуку, і ў нас на сайце, і я ведаю, што і Юра, і ты, Дзіма, бярэце ў іх удзел. Першае пытанне, на пачатку хочу попросить, что я не буду выступать у роли рефери, так сказать, в том сенсе, что я не даю вердикта, кто мае рацию, кто не мае. Я в огуле не думаю, что тут мы можем прийти до некого консенсусу, але попрошу адзінае, в межах минуты полторы говорить кожнаму, тому что каб даваць магчымасць другому. Юра, так гэта добра ці дрэнна, вось гэта пашырэнне тэрыторыі? А гэта і добра, і дрэнна. Але прынамсі гэта і добра, таму што ў выніку гэтага як бы то ні было, адбылося аб'яднанне беларускага народа, беларускага этнаса пад адной дзяржаўнай рукой. Мы бачым лёс многіх раздзеленых народаў, мы бачылі лёс немцаў пасля Другой сусветнай вайны, мы зараз бачым лёс карэйцаў, мы бачым лёс раздзеленага курдскага народу, і гэта паўсюль трагедыя, гэта паўсюль вельмі цяжкая сітуацыя, і якую все гэтыя народы хочуць пераадолець. Это нармальна, калі адзін народ як бы аб'ядноўваецца, урэшце рэшт аб'ядноўваецца разам. І в этом сэнсе, безумоўна, тое, што ў 91 годзе Беларусь, Рэспубліка Беларусь усталявалася ў тых межах, у якіх яна усталявалася, а не ў меншых межах, это ў пэўным сэнсе спадчына таго самага верасня 39 года. Так, да гэтага можна шмат што дадаваць, да гэтага можна казаць, што гэта вынік пакта Молатава-Ріббентропа, пра тое, што фактычна жыхары заходняй Беларусі апынуліся фактычна ў савецкім пекле, у якім да таго жылі жыхары ўсходняй Беларусі, але тым не менш, вось тое, што беларускі народ аказаўся аб'яднаным, в гістарычнай перспектыве гэта мела, прынамсі, станоўчыя наступствы. Ці азначае гэта, што можна зразумець так, што, скажем, у гэтым сэнсе ты бачыш нейкія станоўчыя моманты
пакта Молотава-Ріббентропа, падпісанага за некалькі тыдняў да гэтай падзеі. Ну, пра што ты сказаў? Так аказалось, што гэта мела пэўныя станоўчыя рысы, так жа, дарэчы, як у рэшце рэшт Літва атрымала Вільню, таксама ў выніку пакта Молатава. А Літва святкуе гэты дзень ці не, атрыманне Вільні? А я не казаў, што гэты дзень трэба святкаваць. А бачыце, станоўчыя рэчы вось у Сталіне за Вось, глядзіце, я хочу працытаваць з Фейсбуку такую цытату Кастуся Шыталя, краязнаўцы з Парафьянова. «Наш край быў вырваны з еўрапейскай хрысціянскай цывілізацыі і да сёння не вылечыўся ад бальшавізму, застаецца пад палітычным і прапагандысцкім уплывам завар'яцелай Расіі». Дзіма, ты згодна з такой ацэнкай? Ну, гэта ацэнка эмацыйная, канешне, як чалавека, который жыве на этой тэрыторыі. Кастусь нас, дарэчы, глядзіць, вітаем яго. Я быў бы асцярожны ўвогуле ў ацэнцы 17 верасня, таму што 17 верасня это ўсяго толькі адзін, скажем так, вось з кавалачкаў такіх лего, у якіх была складзеная беларуская гісторыя падчас другой светнай вайны і пасля. І казаць, што 17 верасня аб'яднала Беларусь, дало нам, скажем, одну дзяржаву, гэта, мне здаецца, моўная эквілібрыстыка ўсё ж такі. Так, гэта быў некі этап, скажем так, устанаўлення, который мы, першае, не павінны ўвогуле святкаваць, як некае свята, таму што, насамрэч, як вы самі сказалі, пакт Молатава-Ріббентропа быў больш важнейшым, як бы гэта наступства гэтай аб'яднання, скажем так. Але да пакта Молатава-Ріббентропа можна сказаць, што мы атрымалі, скажем, аб'яднаную Беларусь дзякуючы другой сусветнай вайне. Так давайте, можа, святкаваць тады пачатак 1 верасня другой сусветнай вайны, таму што все-таки гэтая дата нам дала магчымасць вось пакт Молатава-Ріббентропа. Мы святкуем перамогу ўсё ж таки. Перамогу мы святкуем, это уже іншая зусім справа, это заканчэнне просто ведаў людзей і трагедыяў. Як это так успрымаю? Ёсць людзі, которые успрымаюць гэта пафасна вельмі і у которых няма некай шчырасці, это уже зусім іншае пытанне. Таксама, як, напрыклад, кажуць, вось без кастрычніцкай рэвалюцыі не было б, скажем, БССР. Ну, можна пайсці інакш. Без лютаўскай рэвалюцыі не было б бальшавіцкага перавароту, а лютаўскай рэвалюцыі не было б без першай сусветнай вайны. Але я не ўзгадаю, каб камуністы, бальшавікі святкавалі пачатак першай сусветнай вайны, без якога іх рэвалюцыі таксама не адбылося. І я хочу тут зрабіць одну ремінісцэнцыю і таксама працытаваць таксама сацыяльных сетак Алеся Чайчыца з Масквы. Вось он піша, што рамантызацыя міжваеннай Польшы за яе дробна-буржуазнымі радасцямі антысаветызмам гэта роўна тое ж самае, што рамантызацыя ССР з ягонымі фармальна аўтаномнай БССР і фармальна беларускай БДУ. І далей. Ён кажа, што у пэўным сэнсе Польша атрымала расплату за ўласны пакт Молатава-Ріббентропа з Савецкім Саюзам, рыскую мірную дамову 21 года, калі быў усталяваны раскол Беларусі на заходнюю і ўсходнюю. Польская дзяржава не захацела тады прызнаць Беларусь, праігнаравала ўрад БНР, ну і паколькі вы не запрасілі, он піша, БНР нават да дыялогу, дык у такім выпадку не выпадала бурацца з таго, што з польскімі інтарэсамі ў нейкі момант гэтаксама не палічыліся. Але мы не будзем гаварыць пра інтарэсы польскія. Тут, мне здаецца, ну, больш-менш ёсць у нас кансэнсус. Але вось, Юра, все ж таки пагадзіся з тым, што зусім не аб'ядна... Вот ты сказаў одну такую фразу, калі на пачатку гаварыў, што аб'ядналася нацыя пад адной дзяржаўнай рукой. Гэтая дзяржаўная рука нават была не рука першага сакратара ЦК Кампартыі Беларусі, там старшыні Верховнага Савета Беларусі, а это была рука Іосифа Виссарионовича Сталина. Іосиф Виссарионович Сталин, я думаю, пра Беларусь як пра дзяржаву, ну, ввогуле яму это было сугуба так ніяк. Ну, это доўгая спрэчка, можна сказаць, што асабліва калі параўноўваць, скажем, палітыку СССР і палітыку Польшчы, то ўсё ж таки вот эта квазідзяржава БССР, яна хіба што у далёкай перспектыве давала больш шансаў беларусам на тое, каб яны ўсё ж таки займелі сваю як бы натуральную дзяржаву. Але вяртаючыся да вось этой падзеі вераснёўскай, я хіба што згодны. Так, ёсць людзі, якія вот просто адназначна лічаць, што это великае беларускае свята, што трэба адзначаць 17 верасня. Як можна сказаць, дзень незалежнасці, але вот я бы сказаў, што тут нельга ігнараваць другую як бы частку, другі складнік. І гэты складнік, на мой погляд, палягае ў адном імені Гітлер. Вот, в прынцыпе, досвед всёй Европы палягае ў тым, што мець як бы
некі радавод звязаны з Гітлерам, які бы то ні было, ну вот непрыстойна ў сучаснай гісторыі. Я прыгадую Сталіна, але атрымліваецца, калі вот пагадаецца, што Беларусь аб'ядналася не толькі дзякуючы Сталіну, а дзякуючы і вот што і Гітлеру. Ну, пакт вот, Молотова-Риббентропа, Риббентропа. И в этом сенсе я думаю, что вот досвед, скажем, и тых же литовцев, и тых же поляков про эти подарунки уже нават не от Гитлера, а нават з рук Сталина. Ну вот так атрымалася, что поляки, что литовцы атрымали Вильню з рук Сталина. Вот так атрымалось, что поляки пасля войны атрымали Вроцлав и Гданьск з рук Сталина. Але яны пра гэта не гавораць. Ну вот Здаецца, я бы... Вот это я наша бы... беларуская такая, вот, здаецца, рыса, шукаць нейкія дэталі, мільён нюансаў у рэчах, якія вельмі адназначныя. Сталінізм быў кепскі, Савецкі Союз быў кепскі, камунізм і бальшавізм і нацызм за тое самае, а мы пачынаем думаць, а вот там сапраўды нешта было добрае, там сапраўды нешта было кепскае. Слухайце, нараджаліся людзі, так, яны кахалі адзін аднаго, але гэта не прычына, каб цэлы, скажем, апраўдваць цэлую сістэму. Добра, а вот як ты тады лічыш, вот аб'яднанне, скажем так, пашырэнне тэрыторыі ці уз'яднанне, тут самае, конечно, лепшае слово это будзе уз'яднанне тэрыторыі такой дзяржавы, гэта добра ці дрэнна? Вы маеце на ўвазе Беларусь усходнюю-заходнюю? Ну, менавіта. Так, конечно, добра. Гэта гістарычная справядлівасць, таму што гэта, скажем, этнічныя межы Беларусі. Гэта адбылося па выніках другой сусветнай вайны, калі дзялілі Беларусь або там усю Еўропу пазней нашмат, дзялілі яе на розных канферэнцыях, у Ялце ці ў Потсдаме, тры, скажем так, кіраўнікі сусветных імперый. І прычым тут 17 верасня. Я одну дэталь скажу. 17 верасня, насамрэч, ніякая мяжа там не знікла. Я памятаю кніга Джека Кагана, беларуская габрэя з Наваградка, который апісваў, як ён уцякаў 22 чэрвеня, там, ці іншыя габрэі з Наваградка уцякалі, хацелі прабегчы вось каля стоўбцаў мяжу, і што рабілі там доблесныя, скажем так, жаўнеры Краснай арміі. Яны стралялі па іх, просто забівалі, таму што не было ніякага аб'яднання. Хопіць уже ты міты, нарэшце, вось трэба нарэшце іх развеивать. Они не зусім міты, звязаныя это яшчэ з тым, што калі у Ялце і у Потсдаме заходняя мяжа Беларусі прайшла так, як яна прайшла, чаму? А тому, что был 39-й, тому, что был верасень. Яна дакладна по гэтаму прайшла. Не зусім. Белосток, а Вільня? Потым. Ну, это вялікі кавалак, потым атышоў. Але, як бы, у прынцыпе, вот эта мяжа 45-го году грунтавалася все ж таки на мяжы, як-ніяк, 39-го году. І яшчэ мне хочется, вот, як бы... На мяжы БНР, дарэчы. Мне хочется запярэчыць, як бы, шаноўным калегам, в тым ліку і Дмітрыю, і спадару Шыталю, который выказвае такие погляды. Ведаеце, справа ў тым, што мы все ж таки живем у сённяшнім дні. И вот, на мой погляд, вот это увесь час як бы акцентование, что это было только злодейство, это было только злочинство, это был только крадеж. Вот Сталин украл у Польши кавалок международно признанной территории. Ну, это поляки так говорят. Да, это только злочинство. Белорусы тоже хватает, кто говорит так. Але, господарство, ну так и моя позиция, что не треба будить национальных демонов. И в этой ситуации, калі вот, скажем, Беларусь, нават офіцыйная Беларусь, так пачала гаварыць, так вельмі натуральны быў бы зварот з польскага боку. Так вяртайце, гаспадар. То, что паводле вас же скрадзена. Давайте, сюда. Ну, вот мне здаецца, что таким чином як бы подставляться под это не значит, что завтра это поляки скажут, что завтра они это зробят, но як бы калі мы подрываем як бы базу, грунт наших сённяшніх межаў. Юрий, я думаю, что вы перабольшваеце і перайначваеце трошки. Гэтыя людзі не кажуць про тое, што шкадаюць яны, што аддалі там кавалак Беларусі, а не ў Польше это сталося. Людзі просто гавораць пра чалавечыя трагедыі, пра зламаныя лёсы, пра таксама пра маёмаснае пытанне, пра адабраную зямлю. Моих дзядоў таксама падбіралі кучу зямлі, і я цяпер езжу, такі гляжу на гэтыя зараслі, бо там уже нічога не расце. Нават уже калгас нічого не хоча там садіць. Не кажучы пра тое, што два мае прадзеды былі пасля па выніках гэтага падзелу ў Сібіры, так не бачылі. Прыгадаем, што просто дзесяткі тысяч людзей заплацілі за гэта
жыццямі і сотні тысяч лёсаў былі зламаны. Абсолютно. Это ж не только польские осадники, которым там Пилсудский дал землю, их забрали у Сибирь, и они там, скажем так, гаравали за это. Нет, так само миллионы белорусов адчулі гэта на сабе. Таму, між іншым, это вельмі дзіўна. Марылі про тое, каб пачалася вайна, каб немцы захапілі. Таму што хацелі, каб прыйшоў канец гэтым пакутам. Але я яшчэ раз кажу, на мой погляд, ёсць пытанне, і як бы на яго трэба вельмі акуратна адказваць. Это адназначна. На якой падставе Беларусь мае гэтую частку тэрыторыі? Она мае ее несправедліва? Юра, ты вызначаеш 39-й год, але вось правільна заўважыў Алесь Чайчыц, ёсць яшчэ рыжская дамова 21-го года, калі быў падзел. Так Купала пісаў, нас падзялілі. Так? Вот калі мы пойдзем туды далей у гісторыю, тады вось гэты, так сказать, працэс, ён выглядае нечыстымі рукамі вярталі справядлівасці. Я бы вот сказаў, што калі б, умоўна кажучы, уявіць сабе, да, што ў 39-м годзе просто Советский Союз напал бы на Польшу. А Немеччина там у себя сидела, так сказать, в своей Немеччине. И, скажем, отхватил бы эту территорию. Я думаю, что мы инакше бы до этого ставились. Я думаю, что, ну, я бы сказал, больше становча ставились. А так, с Гитлером. С Гитлером вот это як бы надае всему, всей этой ситуации зусім іншую афарбоўку. И тому я кажу, что гэта и дзень знамінальны, але гэта не свята, таму што Гітлер. Ну, вы згодны абодва з тымі, што гэта былі сапраўды трагедыі для сотняў тысяч сем'яў, але аб'ектыўна сапраўды Беларусь набыла тыя амаль што абрысы, якія яна мае сёння. Скажем так, у наступстве гэтай падзеі межы БНР сталі больш рэальнымі. Магчыма, як кожная такая палітычная падзея глобальнага зместу, яна мае свае нюансы і адмоўныя, і станоўчыя бакі. Ну і відаць вось тое, што сапраўды ідуць такія гарачыя спрэчкі, на кожны год ідуць, прычым яны робяцца, ну вот я гляджу просто нават па сацыяльных сетках, все больш вострымі такімі, даходзяць да лезні да разрыва адносін паміж сябрамі. Так, і вот гэта сведчыць, што нават такія станоўчыя, здавалася б, змены ў лёсе дзяржавы, як аб'яднанне, як вяртанне тэрыторыяў, яны выглядаюць зусім неадназначна, калі кошт іх гэта жыцці, тысячи жыццяў і сотні тысяч зламаных лёсаў. Сёння на Свабодзе з вами былі Дмітрый Гурневіч, Юра Дракахруст і я, Сергей Навумчык.